Добрый день, дорогие сябры. Сёння мы зноў апынуліся на вуліцы Олега Кашавога, ці бульвар Олега Кашавога, і паглядзім забудову ўздоўж гэтай вуліцы. І вось адразу гэты трохпавярховы жылы дом з вялікімі вокнамі паўцыркульнымі на першым паверсе. Цікава аздаблён уваход такімі пілястрамі. Таксама эркеры, карніз. Мы ўжо былі на скрыжаванні гэтых дарог Стаханаўскай і Олега Кашавога. Вось такая забудова уздоўж Стаханаўскай у іншы бок, уздоўж вуліцы Олега Кашавога. І вось вельмі мне падабаюцца гэтыя трохпавярховыя домікі. Вось такі уваход, а над ім вітраж вялікі, сіметрычныя эркеры, наверсе балконы, завяршае іх трохкутны франтон з карнізам. Дамы гэтыя ўздоўж вуліцы Олега Кашавога. Над казырьком, вось я наблізіла, такія валюты своеобразныя. Тоннель такі прахадны. Заглянем ва ўнутраны дворык. Ціхі, прывабны дворык, вуглавы дом. Вось такая тут абстаноўка. І мне б хацелася б заўважыць, што архітэктура, і зараз шмат даследаванняў аб тым, як архітэктура ўплывае на фізічны, псіхалагічны стан чалавека. Вось у такіх доміках ты ніколі не будзеш адзін, пакінуты, адзінокі. Тут свая супольнасць. Кожны ведае адзін аднаго, дапамагае адзін аднаму. Гэта вельмі каштоўна. І вось тут, унутры гэтай дваравой прасторы, знаходзіцца вось такі двухпавярховы домік. Высокі франтон. Гэткай аркай сонечнай. Маленькае акенца. Прывабна. І шмат зелені. Гэта таксама вельмі каштоўна, калі ты выглядваеш з свайго акна і бачыш зелень, а не цагляную сцену суседняга дому. З другога боку гэты трохпавярховы дом, зноў вялікія вітражы, паяскі, высокі дах. Злева мы бачым вуліцу Олега Кашавога. Вялікія кранштэйны пад гэтымі балконамі. Звярніце ўвагу, калі ласка. Вось так яны выглядаюць. Яшчэ такі ж трохпавярховы дом цянецца, вельмі падобны, той жа тыпавы праект. А насупраць такі вялікі трохпавярховы жылы дом з унутраным дваром, курданерам, які аддзяляе гэты дом
асноўную яго частку ад вуліцы Алега Кашавога. Вялікая ялінка. Так выглядае сам гэты жылы дом. Вельмі прыгожая архітэктура, класічная архітэктура з эркерамі, наверсе балконы. Чацвёрты паверх выступае як ацікавы этаж. Цікавае аздабленне дзвярэй. Ось такі востры кут. Таксама валюты. Дзве сіметрычныя. Ва ўсім бачыцца сіметрыя, характэрная для класікі. Соненька іграе на гэтых фасадах. Ракурс дадзім. Манументальна так выглядае дом Балясіны. Вось такі агульны выгляд. І мы зноў дайшлі да вуліцы Шчарбакова. Тут гэты дом трохпавярховы завяршаецца на рагу вось такой вежачкай. Наверсе купол маленькі, эркер падвесны і вялікія вітражы. Чым каштоўна такая архітэктура класічная, пасляваенная? У тым, што шмат дробных дэталей. Дэталі гэтыя набліжаны да маштабу чалавека. Таму чалавек адчувае сябе тут утульна. І пройдзем зноў уздоўж вуліцы Шчарбакова. Тут пасляваенныя будыначкі, двухпавярховыя, кампактныя, невялічкія. Адразу пасля ваенных часоў. І вось яны, гэтыя двухпавярховыя домікі, слухавое акенца. Паглядзім яго бліжэй. Высокі комін. Карніз. І вось такая цяга ідзе паміж паверхамі. Нешмат аздабленняў, але ж яны ўсё роўна ёсць. Гэты дом побач ужо трохпавярховы. Вельмі добра выглядае. Прайшоў, мажліва, мадэрнізацыю, ремонт, завулак Шчарбакова. І тут такі цэлы квартал пасляваеннай забудовы. Чалавек у такіх кварталах адчувае сябе утульна. Таму што, па-першае, тут ціха. Такія кварталы далёка ад шумных магістраляў. Па-другое, тут, як я ўжо казала, чалавечы маштаб. Маштаб набліжаны да чалавека ва ўсіх дэталях. Востры франтон маленькі на другім паверсе, высокія коміны і вельмі прыемны колер саміх гэтых дамоў. Я зайшла ва ўнутраны дворык гэтых дамоў, гэтага квартала. І вось паглядзім той яскравы жоўты дом. Выглядае як сядзіба. Я пакуль не ведаю, што тут знаходзіцца зараз. Паспрабую падысці бліжэй і прачытаць.
Не бачу ніякай шыльдачкі, што гэта за установа. А паглядзім проста архітэктуру вельмі прыгожую. У цэнтры высокі франтон з круглым акенцам, балкон на другім паверсе. Вокны аздаблены арачкамі, пілястры па вуглах, балясіны на першым паверсе. Агароджа. Класічны будынак. Сапраўды нагадвае сядзібу. Сіметрыя. А побач пяціпавярховыя дамы больш сучасныя, так званыя хрушчоўкі. А так выглядаюць з дваравога фасаду гэтыя двухпавярховыя домікі на завулку Шчарбакова. Акуратныя, высокія дахі, коміны. Некаторыя дамы больш адрамантаваныя, іншыя менш. Такая цікавая дэталь. Паглядзім бліжэй. Над вось гэтым акенцам другога паверха. Завулак Шчарбакова. І я зноў выйшла да гэтага спартыўнага цэнтру, які мы ўжо бачылі у папярэдніх відэа. І яшчэ пройдземся па завулку Стаханаўскаму. Вось ён тут з левага боку. Ось такі двухпавярховы будынак. Нешта, мне здаецца, ён занядбаны. Паглядзім далей. Гэты будынак можна прыстасаваць да нейкай карыснай функцыі. Ён вельмі капітальны, моцны. І, канешне, захаваць яго. Здаецца, тут, канешне, ваеннае было. Таму што вось на гэтай агароджы зорачкі бачу. А побач вось гэты двухпавярховы будынак. На франтоне бачу лічбы 1947. Яго аднавілі і прыстасавалі военный камісарыят партызанскага раёну. Вось цяпер бачна. На скрыжаванні з вуліцай Шчарбакова завулак Стаханаўскі. Такі будыначак. Таксама прыстасаваны дзеля нейкіх грамадскіх устаноў, крамачак. Вуліца Шчарбакова. Мы да яе выйшлі. І вось тут бачым пасляваенную забудову. Цікавы для кветак балкончык на рагу. Ідзем далей. Такі домик двухпавярховы на вуліцы Шчарбакова. Размясціліся офісы, крама. І на гэтым, паважаныя сябры, мы сёння скончым
наше відео. Працяг абавязкова яшчэ будзе, не ўсё паглядзелі. Дзякую вам за прагляды. Будзем разам. Пабачымся.